человеча, за грех слезами. Ах, ах, на крыже умирает Иисус, в очи закрывает. Ах, ах, на крыже умирает Иисус, в очи закрывает. Зранено страшно Божие тело, злито кров'ю, в ранах висела. Ах, ах, за мое сгрешение
ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. На Тебе, Пане, я сподзяюся, не дай мне соромиться навеки. Вызвали меня с пастки, таемно поставленной на меня, бо Ты оборона моя. Гэтымі словамі Святого Писання пачынаем святую імшу, на якую збіраемся каля алтара Пана, абыходзячы пятніцу другога тыдня Великага посту. З веры надзеі прадставім Пану Богу нашы просьбы, нашы інтэнцыі, а падчас гэтай імшы канцэлебраванай адзін са святароў моліцца за памерлага Вацлава Гайдановіча у другую гадавіну смерці. Другі святар моліцца за памерлых Юзефу Яновіч і ўсіх памерлых сям'і Яновіч, выпрошваючы для іх ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuйся над нами. Chryste, zmiłuj się nad nami. Христе, zmiłuйся над нами. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuйся над нами. Молимся. Усемогутный Боже, дай-ка почищенные великопостным покаянием, с чистою душою могли мы сустреть великодные святы, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги Быцця. Ізраїль полюбіў Юзафа больш за ўсіх сваіх сыноў, бо ён быў сынам, народжаным у ягонай старасці, і зрабіў яму доўгую рознакаляровую вопратку. Браты ж ягоныя убачылі, што бацька іхні любіць яго больш за ўсіх братоў ягоных, і ўзненавідзелі яго так, што не маглі нават спакойна размаўляць з ім. І пайшлі браты ягоныя пасвіць статкі бацькі свайго ў Сіхем. Ізраэль жа сказаў Юзафу: «Ці не пасвіць браты твае ў Сіхеме? Ідзі, я пасылаю цябе да іх». І пайшоў Юзаф са сваімі братамі, і знайшоў іх у Датаіне. Яны ўбачылі яго здалёк, і перш чым ён наблізіўся да іх, змовіліся забіць яго. Яны гаварылі адзін аднаму: «Вось ідзе той, які бачыць сны. Хадземце цяпер і заб'ём яго, і кінем яго ў якую-небудзь яму, і скажам: дзікі звер з'еў яго. Тады паглядзім, што будзе з ягонымі снамі». Калі пачуў гэта, Рубен выратаваў яго з рук іхніх, кажучы: «Не будзем губіць жыцця ягонага». І сказаў ім Рубен: «Не пралівайце крыві, але кіньце яго ў гэту яму, што ў пустыні, і не падымайце на яго сваіх рук». А сказаў гэта, таму што хацеў выратаваць яго з рук іхніх і вярнуць ягонаму бацьку. Калі ж Юзаф прыйшоў да сваіх братоў, яны знялі з Юсафа шаты, рознакаляровую вопратку, якая была на ім. Пасля схапілі яго і кінулі ў яму. Яма ж была пустая, і ў ёй не было вады. Пасля селі з'есці хлеба, і, падняўшы вочы свае, убачылі караван ізмаэлітаў, якія ішлі з Гілеаду, і верблюдаў іхніх, якія неслі жывіцу,
бальзам і мадан. Ішлі яны ў Егіпет. Тады сказаў Юда братам сваім: якая карысць нам, калі мы заб'ем брата свайго і схаваем ягоную кроў? Хадземце, прададзім яго ізмаэлітам і не будзем падабаць на яго сваіх рук, бо гэта брат наш і наша цела. І браты паслухаліся яго. Калі мадыянскія купцы праходзілі побач, яны выцягнулі Юзафа з ямы і прадалі яго ізмаэлітам за 20 срэбнікаў, а тыя павялі Юзафа ў Егіпет. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Пам'ятайте про цуди, які учинив Пан. Пам'ятайте про цуди, які учинив Пан. Пан викликав голод на землі і знищив увесь хліб. Послав перед ними чоловіка, Юзафа, якого продали у неволю. Пам'ятайте про цуди, які учинив Пан. Кайданами стиснули ягоные ноги, железом сковали ягоную душу. Поколь не збылося ягонае слово, очистило яго слово Пана. Пам'ятайте про цуди, які учинив Пан. Послав король і отпустили яго, визволив яго володар народа. Поставив яго господаром свайго дому, кіраўніком усёй сваёй маёмасці. Пам'ятайте про цуды, якія учинив Пан. Хвала Табе, Слово Божие. Полюбил Бог свет, что отдал Сына Своего Одинародного, каб кожны, хто верить у Яго, меў жыццё вечнае. Хвала Табе, Слово Божие. Пан з вами. З Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тобі, Пані. У той час Jezus сказав першосвятарам і старейшинам народа: «Послухайте іншую приповість. Był один господар дому, який посадив виноградник, обнес його городжею, вичасав ім давіла, побудував вежу і, віддавши його виноградарам, одійшов. Коли ж наблизився час збирати урожай, ён паслаў слугаў сваіх да виноградараў, каб забраць плады свае. А виноградары, схапіўшы слугаў ягодных, аднаго пабілі, другога забілі, а іншага закідалі камянямі. Ён зноў паслаў яшчэ больш слугаў, і з імі ўчынілі тое самае. Урэшце ён паслаў да іх свайго сына, кажучы: «Пасаромеюцца майго сына». Але виноградары, убачыўшы сына ягоннага, сказалі адзін аднаму: «Гэта спадкаемца, хадземце, заб'ем яго і завалодаем спадчынай ягоннай». І, схапіўшы яго, вікнулі з виноградніку і забілі. Калі ж прыйдзе гаспадар виноградніку, што зробіць ён з гэтымі виноградарамі? Кажуць яму: «Злодзеяў гэтых пакарае ліхою смерцю, а винограднік аддасць іншым виноградарам, якія будуць аддаваць яму плады ў адпаведны час». Езус скажа ім: «Няўжо вы ніколі не чыталі ў Пісаннях? Той камень, які адкінулі будаўнікі, стаўся галавою вугла. Праз Пана гэта сталася і дзіўнае ў вачах нашых. Таму кажу вам, што адымецца ў вас валадарства Божае і дадзена будзе народу,
які прынясе плады яго. Калі першасвятары і фарысеі пачулі ягоныя прыпавесці, зразумелі, што ён гаворыць пра іх. І намагаліся схапіць яго, але баяліся людзей, бо тыя лічылі яго прарокам. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христа. Да Бога Айца, які дзеля нашага збаўлення спаслаў на свет свайго мілаванага Сына, ўзнясём нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб пастаянна ўзрастаў у святасці і пашыраўся ва ўсім свеце, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за новыя пакліканні да Божай службы, каб ва ўсім свеце абвяшчалася Евангелле, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якіх мы калісьці пакрыўдзілі альбо далі ім дрэнны прыклад, каб яны былі здольныя прабачыць нам, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія сумняваюцца ў веры, каб у Хрысце яны атрымалі прабачэнне і радасць вечнага жыцця, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых, асаблівым чынам за Вацлава Гайданович, а таксама за Юзефа Янович і за памерлых сям'і Янович, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб мы былі адкрытыя для добра і справядлівасці, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Выслухай, Божа, нашая малітву сваёй ласкай, асвятлі цемру нашага сэрца праз Хрыста Пана нашага. Amen. Бо так полюбил свет Бог, что дал Сына Одинородного, каб кожний, хто вірить у Його, не згинув, але мів життя в віках. Життя, каб мів вічнає, життя, каб мів вічнає, життя, каб мів вічнає, життя, каб мів вічнає. Молитесь, братья и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Милосердный Боже, нехай ласка Твоя да поможет нам жить поводле Твоей воли, каб годно могли мы складать гэтую святую ахвяру праз Пана нашего, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, З Духом Твоїм угору в серці, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб мы сваім устрыманнем утаймоўвалі нашую пыху і, адкрываючы наsze сэрцы на патрэбы бедных, дзяліліся з імі хлебам і такім чынам наследавалі Тваю дабрыню і ласкавасць. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе у адзін голас усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці.
Тому у єдності з усім Костёлом просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвы паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалю яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе пра Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Просім Айца Небеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ў усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амин. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И за Духом Твоим Перадайце бліжняму знак супакою. покой нам всем.
Ось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная покликана на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў до мяне, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. О, душа Христова, святи мяне, тело Христова, захавай мяне, кроў Христова, напои мяне, о, вода сбоку Христова, обмый мяне, мука Христова, умацуй мяне, о, добрый Езу, почуй мяне, у своих ранах укрый мяне, не дозволь мне тебе покинуть. От ворога злого борони мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь да тебе прийти, каб со святыми хвалить тебе. Навеки вечные, амен. Навеки вечные, амен. Не умею я дяковать, Божа, нязначно зусім мое слово. Ты прими мое молчание, дозволь мне життем своим дяковать. Не умею я дяковать, Божа, нязначно зусім мое слово. Ты прими мое молчание, дозволь мне життем своим дяковать. Ты прими мое молчание, дозволь мне життем своим дяковать. Дозволь мне життем своим дяковать. Молимся. Пане наш Боже, у найсвятейшем сакраменте мы отрымали задаток вечного збавления. Да поможи нам так настойливо до Яго имкнуться, каб досягнуть Яго, праз Христа Пана нашего. Амен. Після благословенства
będzie nabożeństwa krzyżowego szlachu. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Trywajcie u pokoju Chrystusa. Dziękuję Panu Bogu. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Który za nas W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Panie Jezu Chryste, сегодня хочем скеровать наши позирки на Твое наисвятейшее сердце, якое Ты открыл с любови до нас. Хочем сузирать сердце, забитое нашими грехами. Panie Jezu, dozwól nam odczuć любовь Twojego serca. Który za nas cierpiał rany. Miłuj się nad nami i Ty, któraś pocierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Serce okrutne, Ty Twymi grzechami
możesz więcej. O dobry Jezu, przez krew Twą i znojem przepuść. Stacja pierwsza. Pan Jezus осужден na śmierć. Kłaniamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Cichy i pokorny, Ty stoisz, Panie Jezu, i niczego nie dobiwasz się, nie krzyczysz, nie dokazujesz. Choć mógłbyś szmat czego сказать, Ty miał prawa. Prawda była na Twoim boku. Ty jest prawda. Serce Jezusa, ciche i pokorne, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Jezu mój miły, owo się już zbliża, chwila Twej śmierci, gorzkiej śmierci krzyża. Bierzesz krzyż nosień z weselem pociechy, że idziesz umrzeć już za moje grzechy. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje plecy. Kłaniamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Panie Jezu, Ty od serca uczył nas. Kto chce iść za мною, niechaj weźmie krzyż swój. Ty pokazał to na własnym przykładzie. У крижі повнота життя і святості. У крижі найлепша дорога до кожного з нас. Найлепша дорога до Твоего серця. Єзу Христе, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Usłyszcie skały, łzy moje i jęki, że oto Jezus pada z mojej ręki.
Каб даць нам зразумець, няма такога граху, з якога б мы не маглі падняцца. Сэрца Езуса, у міласціўленне за грахі нашыя, змілуйся над намі. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Matko bolesna, ileż przecierpiała, gdy na śmierć Syna swego pożegnała. Prowadź mnie, Matko, pod krzyż Jezusowy, bym wolę Bożą pełnić był gotowy. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść. Четвертая стацыя. Пан Езус устракае сваю маці. Кланяемся się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Panie Jezu, Twoje serce było najbliżej do serca Maryi, jak i ja serca do Twojego. Dziękuję Tobie za taką bliskość. Dziękuję, że Maryja przysutna i w naszym życiu, bo my jej dzieci. Serce Jezusa, w łonie Dziewy Maci, Duchem Świętym stworzone, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Szczęsny Szymonie, wezwan do pomocy w dźwiganiu krzyża, Panu wszelkiej mocy. Gdybyś Ty nie chciał, oto me ramiona ulżą ciężaru, pod którym już konam. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść, ach, przepuść. Stacja 5. Symon, Kyrynejec, dopomagaje Panu Jezusu nieść krzyż. Kłaniamy się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy. Święty świat odkupić raczył.
Амаль на ўсіх выявах гэтай стацыі паказваецца, як прымушаны Сымон бярэ крыж. А Езус азіраецца, каб убачыць яго і адкрыць яму сваё сэрца. Бо калі чалавек робіць нешта пад прымусам, ён робіць гэта без сэрца. Сваім позіркам Езус абуджае сэрца Сымона. Сэрца Езуса, дабрыні і любові поўнае, змілуйся над намі. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj. O, nie. Святая Вероника вытирает твар Пана Иисуса. Кланяемся się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Przez krzyż Twój święty odkupić raczy. Podczas apóźniej wieczery Filip zwiernuł się do Jezusa. Panie, pokażę nam Ojca. A Jezus odkazał. Filipie, stolki czasu ja z wami, a ty nie wiedаєш mnie? Kto mnie baczył, baczył Ojca. Jezu, ty mógłby сказать tak samo, kto czynić dobro, jak Weronika, to i baczyć Boga. Pokażę nam swoje oblicze. Dozwól im nam ubaczyć Ojca, serca Jezusa, Syna Ojca Spradwiecznego. Zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Ciężarem grzechów naszych przywalony, pada raz drugi Jezus przemęczony, a przestań już na koniec grzeszyć, kto mu chcesz ulżyć, kto chcesz go pocieszyć. O dobry Jezu, przez krew Twą i znojem, przez
7 stacja. Pan Jezus drugi raz padaje pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. I znowu, Panie Jezu, nasze grzechy. I znowu nasze падение. Nie tylko падение, ale i проклёny, kryki, szturchanie, biczowanie. Serce Jezusa, zloczyństwami naszymi zamuczone, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń za nami. Niewiasty tkliwe, jakiej żeście chwały, żeście łez waszych do krwi przymieszały. Onej najdroższej, którą swej miłości wylał nasz Jezus, by zmyć nasze złości. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść, ach przepuść wszystkie. 8 stacja. Pan Jezus ucieszaje płaczących po im żeńczyn. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, i żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Niewymierna dobrynia Twojego Syna, Jezu, bo przyniżone, pobite, napełnione zniewagami, jeno zostaje cichmianym, sucieszaje. Dziękuję Tobie, Panie Jezu. Serce Jezusa, kradzicu всілякого sucieszenia, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Tłuszczo zuchwała, czemuż tak złośliwie na dobro moje i nielitościwie ciągle się miotasz, gdy już jak bez duszy upadł raz trzeci wśród ciężkiej katuszy. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje
Стацыя 9. Пан Езус третий раз падае под крыжам. Кланяемся Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Panie Jezu, zdawалося б, jeszcze niekілька кроків, i Ty dojszł, ale znów padajesz. Twoje serce pełne miłosierności i cierpliwości do nas, grzesznych, bo koliki razów my nie padali, jakby nisko my nie padali, nawet kiedy grzechy nasze byli barwowymi jak purpur, Ty zawsze gotowy przyjąć nas, кажучи, ja oczyszczę was, będziecie bielejszymi za śnieg. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiej miłosierności, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Anioły nieba, wy skrzydły waszymi okryjcie nagość Jezusa na ziemi. O bezstydniku, Tyś to wstydu tego nabawił nędzny, ach, Syna Bożego. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje. Stacja 10. Z Pana Jezusa zdzierają odzienie, pojąć w odstęp ze smirnою i żołciu. Kłaniamy się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Panie Jezu, Tobie nanosić nowe rany, проливаешь кров за нас, усё отдаешь. Змучений, голий стоїш і ніби кажеш, глядите, глядите, что вы со мной зробили. Поглядите на мое тело, и оно перетворилося у одну великую рану. Серце Єзуса, наповнене зневагами, змилуйся над нами. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, które współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. O Jezu dobry, przebity gwoździami, już konający, zmiłuj się nad nami. O, daj mi, Jezu, na krzyżu rozpięty, pod Twym krzyżem umarł.
11 stacja. Pan Jezus bezlitosno przybity do krzyża. Kłaniamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Zdaється, більше нічого не може зробити. Руки і ноги прибиті до крижа, але серцем і вуснами Ти нам пробачаєш. Де знайдемо пробачення і оправдання, коли не у Тобі, Пане Єзу, коли не у Твоїм серці, серце Єзуса, супокой і поєднання наше, змилуйся над нами. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Słońce ściemniało, patrz i ziemia cała na śmierć Jezusa boleścią zadrżała, a Ty, grzeszniku, nie miałbyś zajęczyć, gdy zacień Bóg Twój, ale się tak umęczyć. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść. Stacja 12. Pan Jezus pomieraje na krzyży. Kłaniamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. I żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Panie Jezu, Ty całkiem wykonał wolę Ojca. Ty spełnił jej do końca, choć ich serce niebiesnego Ojca bolelo, bo Ty i Ojciec одно. Serce Jezusa, posłuchmiane aż do śmierci, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Z jaką boleścią i jakimi łzami płacząc Jezusa płakałaś nad nami. O Matko droga, jam go tak ugodził, a on mnie jednak z Bogiem mym pogodził. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść.
13 stacja. Pan Jezus zняty z krzyża i pokładзеny na руки swojej Maci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. I żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Pierwszym zняć Twoje ciało z krzyża, Twoje serca пробили дідой. Гэтый удар адчула і Марыя. Яе сэрца было напоўнена болем і смуткам. Для маці несправядлівае асуджэнне і пакаранне сына заўсёды страшэнны боль. Тым больш, што Езуса засудзілі мы, яго браты і сёстры. Яшчэ большы боль. Serca Jezusa, dzidaj probitaje, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za u Twego grobu. O Jezu mój miły, ać będę płacząc, póki starczą siły, a gdy już przyjdzie żywota dokonać, grobu Twego daj z miłości skonać. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje Czternasta stacja. Pana Jezusa kładuć u grabnicu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. I żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Panie Jezu, Twoja śmierć, гэта перамога над смерцю. Цяпер смерць нам ужо не страшная. Ведаем, што пасля смерці ёсць уваскрашэнне, бо Ты адкрыў нам сваё сэрца назаўсёды. Ты паказаў яго Тамашу і ўсім народам, кожнаму, хто сумняваўся і не меў надзеі, хто жыў у палоне страху. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памірае, змілуйся над намі. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Panie Jezu, Twoje serce настолько доброе, что nawet пасля śmierci zdolne wyzwolić ludzkie duszy z putał czystowych. Хочам, kab Ty zaniósł do niebiesnego Ojca nasze modlitwy za duszy pomierłych, jakie pokutują u czystcy. Serce Jezusa, radość усіх świętych, zmiłuj się nad nami. Хто ўдзельнічаў у набажэнстве крыжовага шляху, хто ў стане ласкі асвячаючай, можа атрымаць поўны адпуст
ахвяруючы яго за сябе чы за кагосьці з памерлых. Таму ў гэтай інтэнцыі занесем нашы яшчэ супольныя малітвы і помолимся за Ojca Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Jako w niebie, takie na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Dziewicy, umęczał pod Pąckim Pilatem, ukrzyżowan, umarł, pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowań, grzechów odpuszczenia, ciała zmartwychwstania, żywot wieczny. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u pokoju Chrystusa. Дякуємо Пану Богу. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. На віки віков. Амен. Ангел Панський звістував Панні Марії, і поченла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz, godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami
Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne pocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy